Ческое телебачанне, Шумовское слоте, представляя сериал «Мадла и Туп». Як Мадла и Туп трапили у Баварию. Найде, кто гляда, нет тебе и себе. Вось уже несколько тыдняв Мадла с Тупом подорожничали по Шумове. Что за дорогу ты знову выбрал? Одны камяни, я тут могу ноги переломать, залавалася на Тупа Мадла. Рысик, як сапраўдный кот, ловко скакал с каменя на камень, а Мадле яе долгие ноги перешкаджали. Аднойчы яны забрылі на бераг Прашылскага возера. Туп хацеў гуляць, але Мадла заўважыла кусцікі, абсыпаныя чарніцамі. Салодкія ягады ёй так засмакавалі, што яна навучылася іх збіраць. Туп між тым практыкаваўся на дрэвах, паламаных віхурай, і рабіўся ўсё спрытнейшы. Туп, здаецца, я чую качак. Рысік навастрыў вушы. З вадзянымі птушкамі ён яшчэ не звёў рахункі. Яго дапякло, што яны зусім не баяцца такога драпежніка, як ён. Ён ужо падкрадаўся да іх, але Мадла ўсё сапсавала. Ну і лаві іх сама, растяпа, раззлаваўся Туп. На скалістым узгорку над возерам дзьмуў халодны вецер. Туп не подозревал, что увесну миновито тут ходила его матуля рысь. Мадла поводится неяк дивно. Видать, знайшла ежу и не хоча делиться. Покажи, что там у тебя. Мурашки? Ты хочешь есть мурашек? Гэта без мяне. Лесам сухіх дрэваў, спляжаных караедам, яны дабеглі да шырокай даліны. Але лес не быў мёртвым. Паміж засохлых камлёў ужо зелянелі маладыя дрэўцы. Калі яны прыбеглі на бераг ракі, з'явіўся Аліш. Ягоныя страчаныя сябры маглі заблукаць і сюды, але ён не здагадваўся, што яны так блізка.
і зусім ужо не мог падумаць, што яны могуць перабрацца на другі бок ракі і пакіруюць у суседнюю Баварыю. Прырода за мяжой нічым не адрозніваецца ад нашай. Мадлы і туп гарэзавалі, калі пачулася выццё. З-за дрэваў паказаўся воўк, а за ім прыбегла і ўся зграя. Драпежнікі, на шчасце, спыніліся і вярнуліся назад. Паміж ваўкамі і нашымі сябрамі стаяў высокі плот. Адвага да іх тут жа вярнулася, а мадла паводзіла сябе нават крыху дзёрзка. Колькі ж было ў баварскім заапарку невядомых звяроў. Тупа зацікавіла белая казуля, а мадлу дзікая котка. Але чаму алень за плотам ані трошачкі не баіцца, было для мадлы загадкай. Найбольшае ўражанне на тупа зрабіла рысь. Стары самец азірнуўся, паглядзеў на тупа, але працягваў спакойна ляжаць. А вось зубр наших сябров сапраўды напалохаў. Яны вылезлі простую ж дзірку ў плоте, праз якую і прыйшлі ў зоопарк. Рейсек цовычі аштека, камуше тихуша, кто пак, а где на не чека, добрым дому ты кап. Растінула пуху, висі то ве вздуху, досі то бронсі драп. Фенька а коцурек, рисі, мадла а тяп.